Чалавецтва спрадвеку шукала адказ на галоўныя пытанні. Як удосыць накарміць увесь свет, як захаваць мір ва ўсім міры і як вярнуць валасы на галаву. У старажытным Егіпце мазалі лысіну сумесю фінікаў, сабачых лап і аслінага капыта. Кельты дзеля гэтага марынавалі мышэй у слоіках, а карэнныя амерыканцы налівалі на галаву сок юкі. Сучаснаму чалавеку прасцей. Можна карыстацца парыкамі ці простым савецкім зачосам. Для больш заможных існуюць Turkish Airlines, якія чартарамі перавозяць на хірургічныя вакацыі ў Турцыю тых, хто не змог прыняць непазбежнае і працягнуў барацьбу. Але вось, здаецца, для ўсіх нас лысых на гарызонце занялося святло. Каманда навукоўцаў з універсітэта Каліфорніі ў Лос-Анджелесе выявіла малекулу з прыгожай назвай PP405, якая здольная абудзіць валасяныя фалікулы, што даўно перайшлі ў рэжым спячкі, але засталіся жывымі. Я бы всю жизнь спал. Я бы спал и спал, пока не сдохну. Калі коротка, у кожнай валасяной фалікуле ёсць ствалавыя клеткі, якія могуць запускаць рост валасоў, але часта яны застаюцца неактыўнымі. PP405 затарможвае бялок, які прымушае ствалавыя клеткі спаць і выключае гэты механізм. У выніку клеткі пачынаюць працаваць, валасы растуць. У тых месцах, дзе яны выпадалі, а не толькі там, дзе штосьці яшчэ можна падтрымаць ды ўратаваць, як у выпадку з існуючымі лекамі. Першыя тэсты на людзях у 23-м годзе паказалі, што нават кароткі курс, мазь на ноч на працягу тыдня даваў бачныя вынікі. І галоўнае, паводле навукоўцаў, новыя валасы не пух, як на персіку, а сапраўдная чупрына. Аўтары даследавання настроеныя аптымістычна. Яны ўжо заснавалі стартап, які атрымаў фінансаванне ад Google Ventures. А гэта, між іншым, амаль 16,5 мільёнаў долараў. Цяпер ідуць шырэйшыя клінічныя выпрабаванні. Вядома, усе разумеюць, што чароўная мазь для ўсіх гэта з вобласці фантастыкі, але перспектыва, што лысіна стане проста варыянтам, а не лёсам, выглядае ўжо не такой недасягальнай. З чым нас усіх і віншую. Гэта новы выпуск Тэхнавукі. За мікрафонам Віталій Ляхновіч. Сёння я пакажу вам унікальнае відэа шаравай маланкі. Раскажу пра найвялікшае зліццё чорных дзірак і яшчэ шмат цікавостак. Праціскайце авансам падабайку, бо мы ўжо пачынаем. Сядзіце вы сабе на ганку пасля навальніцы, слухайце, як кроплі стукаюць па лысіне, і тут бабах. Грымнула дзесьці зусім блізка, а як развіднела, дык заўважаеце, над зямлёй узнікае блакітны электрычны шар. І ён не проста міргнуў, а павіс сабе спакойна над зямлёй, нібыта дух навальніцы вырашыў крыху затрымацца. І менавіта такое пабачыла сямейная пара з Канады, Эд і Мелінда Пердзі. Усяго ў некалькіх сотнях метраў ад іх дома ў Альберце маланка ударыла ў зямлю, і на тым месцы амаль хвіліну плавала тое, што ў народзе прынята называць шаравай маланкай. Загадкавая з'ява, якую сведкі апісваюць стагоддзямі, але, здаецца, бачылі іх ужывую толькі нашыя бабулі. Праз што звычка закрываць фортку ў навальніцу ўпісана ў наш генафонд недзе побач з любоўю да дранікаў. Зразумела ж, без мукі. Я ў свой час вывучаў гэтае міфалагічнае пытанне і па атрыманых звестках з навуковых прац прыйшоў да высновы, што шаравыя маланкі ці вельмі рэдкая з'ява, ці збольшага з'яўляецца прыдумкай блазнаў. Расповедаў пра шаравыя маланкі зафіксавана тысячы, але навука пакуль дакладна не ведае, што гэта такое. Па звестках даследчыкаў, якія вывучалі такія расповеды, шаравыя маланкі могуць быць розных колераў і памераў, рухаюцца або па паветры, або проста вісяць на месцы. Могуць быць бясшкоднымі. Быў выпадак, калі такая з'ява не пакінула чалавеку ніякіх апёкаў, і адначасова іншая, у якой шаравая маланка падпаліла стог сена пад дажджом. Шары бываюць і халодныя, і гарачыя, паводзяць сябе непрадказальна. Могуць не рэагаваць на ізалятары, расплаўляць метал, мяняць колер у залежнасці ад асвятлення.
поўнае вар'яцтва ад версіі да версіі. Большасць відэаролікаў у сеціве з такімі шарамі гэта відавочныя фейкі. It's May 2019 near Minsk, Belarus. A man named Andrei Turkhanovets posts a bizarre video. Watch. It has almost 2 million viewers at this moment. Але вось гэтае канадскае відэа, яго мне цяжка абвінаваціць у падробцы. Можа, на тым месцы ідзе якая высакавольтная лінія, але аўтары роліка клянуцца, што ніякіх правадоў там няма. Навукоўцы шмат разоў спрабавалі стварыць шаравую маланку ў кантраляваных умовах, але ўсё не тое. У лепшым выпадку атрымліваліся аб'екты, што жылі ўсяго некалькі сотняў мілісекунд, ніяк не хвіліну. У эксперыментах фізіка Геннадзя Шабанова падобны шар з'яўляўся над вадой пры дапамозе электрычнага разраду, але быў халодны і амаль не шкодзіў наваколлю. Самы важкі вынік у даследаванні шаравай маланкі дасягнулі ў 2014 годзе кітайскія навукоўцы. Яны выпадкова знялі на відэа 5-метровы шар, што ўзнік пасля ўдару маланкі і праляцеў 10-15 метраў, пасля чаго знік. Аналіз паказаў, ён складаўся з тых жа элементаў, што і глеба: крэмній, кальцый, жалеза. Гэта пацвердзіла гіпотэзу новазеландца Джона Абрахамсона. Маўляў, маланка выпарвае пясок і іншыя рэчывы з глебы. Тыя пераўтвараюцца ў хмарачкі газаў, а пасля ў святлістыя шары. Пакуль ніхто з навукоўцаў не пацвердзіў, што шар з відэа Пэрдзі гэта сапраўдная шаравая маланка. Ды і ніхто не возьмецца такое сцвярджаць, але вядомы паляўнічы за навальніцамі Джордж Куруніс заявіў: калі гэта сапраўды шаравая маланка, дык адна з найлепшых, што я бачыў. І тут я з ім цалкам згодны. А пакуль мы зноў застаемся перад таямніцай, якой, можа, ніколі не разгадаем. Аднак пагадзіцеся, калі такая штука калісьці і з'явіцца над вашым падворкам, гэта дакладна будзе нагода для незабыўнай гісторыі і, вядома, віруснага відэа дзесьці ў TikTok. Widzisz? No, matka najświętsza! Калі вам падабаюцца такія цікавыя навуковыя гісторыі, падтрымайце іх з'яўленне, падпісацца на Patreon, але лепш на сайт, напісаць цёплае слова ў каментарах або проста ціскануць падабайку. Усё гэта агулам дапамагае тэхнавуцы выходзіць далей. Дзякуй тым, хто ўжо робіць гэта. Асаблівая падзяка mova.хау, Дмітрую Судніку, Хіміку 94, Алексею Гулеву, Алесю, Алексею, Яўгену Барановскому і Венте ID. Больш за 100 гадоў таму Альберт Эйнштейн прадказаў існаванне гравітацыйных хваляў, што разыходзяцца па сусвету ад вялікіх касмічных сутыкненняў. Праз 100 гадоў пасля яго прадказання ў 2016 годзе чалавецтва, дзякуючы абсерваторыі LIGO, зафіксавала прамыя доказы вагання прасторы часу. Уключайце уяўленне. Дзве велізарныя чорныя дзіркі з масай 36 і 29 масаў сонца з шалёнай хуткасцю закручваюцца адна вакол адной і ўрэшце зліваюцца ў адну яшчэ большую чорную дзіру. Гэта здарылася, між іншым, амаль 1,5 мільярды гадоў таму, і падчас гэтага грандыёзнага зліцця частка масы ператварылася ў гравітацыйныя хвалі, ваганні, што пакалыхваюць саму тканіну сусвету. І вось гэтая касмічная мітусня, падобная на бульк у кіпячай прасторы часе, 10 гадоў таму дакацілася да зямлі. Чалавецтва ўпершыню не проста бачыла космас, але пачула, як ён хрумсціць. І вось нядаўна да нас даляцеў новы пачварных памераў бульк. Паводле навукоўцаў, абсерваторыя LIGO зафіксавала зліццё дзвюх чорных дзірак масай 100 і 140 мас сонца. Спатрэбіўся некаторы час, каб абвясціць пра адкрыццё, бо аб'екты хутка круціліся паблізу межаў устаноўленых агульнай тэорыяй адноснасці, што значна ускладняла інтэрпрэтацыю сігналу. Адкрыццё таксама варта ўвагі, бо супярэчыць сучасным тэорыям аб эвалюцыі зорак. Гэтыя чорныя дзіркі занадта вялікія, каб утварыцца з выбуху звышновай. Яны могуць быць прыкладам так званага іерархічнага зліцця. То бок, у іх гісторыі ўжо было зліццё, перш чым яны знайшлі адна адну і аб'ядналіся ў такую звышпачвару. Як нам увогуле атрымліваецца фіксаваць такія падзеі? Як я ўжо казаў, гравітацыйныя хвалі — гэта вынік паскоранага руху вельмі масіўных аб'ектаў.
чорных дзір або пульсараў. Яны распаўсюджваюцца праз прастору і час і крыху змяняюць яго геаметрыю. Расцягваюць у адным кірунку і сціскаюць у іншым. Але каб іх зафіксаваць, патрэбны вельмі далікатныя прыборы, бо гэты ўплыў менш за памер атама. І тут з'яўляецца LIGO – лазерна-інтэрфераметрычная абсерваторыя. У ёй два доўгія тунэлі па 4 кіламетры, па якіх у вакууме бегаюць лазерныя прамяні. Яны адбіваюцца ад люстэркаў на канцах тунэляў і вяртаюцца назад. Звычайна, калі нічога не адбываецца, прамяні нейтралізуюць адзін аднаго пры паўторным аб'яднанні. Гэта называецца дэструктыўнай інтэрферэнцыяй. Але калі праз зямлю праходзіць гравітацыйная хваля, яна вельмі нязначна расцягне адзін лазерны прамень і сцісне іншы, тым самым змяняючы адлегласць, якую яны праходзяць. Гэта прыводзіць да рассінхранізацыі пры вяртанні прамянёў. Гэта і ёсць знак, што матэрыя падверглася змене. Такім чынам, LIGO можа выяўляць змены даўжыні меншыя, чым 1/10,000 дыяметра пратона. Гэта вельмі мала. Але больш, чым я пахудзеў. Ён не наш, ён нават не з нашай часткі галактыкі, і ўсё ж гэты незвычайны госць, міжзоркавы аб'ект 3I Atlas, ляціць праз сонечную сістэму з іншай зорнай сістэмы з хуткасцю больш за 210 000 км ў гадзіну. Гэтыя панаехі, ніякай павагі да хуткаснага рэжыму. Астраномы ледзь паспелі заўважыць яго 1 ліпеня, як ужо праз дзень НАСА пацвердзіла. Гэта трэці пацверджаны міжзоркавы аб'ект у гісторыі чалавецтва. А цяпер яшчэ і з'явіліся яго фота. І яны, мякка кажучы, псіхадэлічныя. На адным з іх, зробленым тэлескопам Gemini North, камета выглядае як вясёлкавая стужка, што цягнецца праз космас. Гэта таймлапс, змантаваны як мінімум з 16 здымкаў праз рознакаляровыя фільтры. У рэальнасці ж камета свеціцца белым, але навукоўцам такія фота дапамагаюць вылучыць нюансы структур і паводзін каметы. 3I Atlas – гэта хутчэй за ўсё буйная камета да 24 кіламетраў у шырыню. Для параўнання, папярэдняя міжзоркавая камета 2I Барысаў была прыкладна ўдвая меншая, а першы міжзоркавы госць 1I Оумуамуа быў наогул падобны на папіросу. Навукоўцы мяркуюць, што 3I Atlas можа быць на 3 мільярды гадоў старэйшай за нашу сонечную сістэму. Цяпер камета набліжаецца да сонца і дасягне свайго перыгелію, кропкі максімальнага набліжэння ў канцы кастрычніка. Увесь гэты час яе знешняя абалонка будзе паступова расплаўляцца ад сонечнага цяпла, утвараючы магчымы хвастаты феерверк. Нягледзячы на свой памер і хуткасць, камета пройдзе каля зямлі на бяспечнай адлегласці, прыкладна ў 1,5 разы далей, чым адлегласць паміж зямлёй і сонцам. Гэта значыць, што нават пры жаданні яна не зможа зрабіцца сюжэтам для чарговага фільма «Армагеддон». У снежні яна зробіць найбліжэйшы пралёт да нашай планеты, але бачна будзе толькі праз тэлескопы ці добрыя біноклі. Таму, калі яны ў вас ёсць, віншую. Сусвет жа не стамляецца нас здзіўляць, і як бы мы ні спрачаліся, хто гучней пляснуў 2 чорнымі дзіркамі, ці чыя камета больш вясёлкавая, галоўнае, што мы ўсё яшчэ тут, на нашай маленькай блакітнай плямцы, і ўсё яшчэ маем тэлескопы і біноклі, каб сачыць за гэтымі нябеснымі вечарынамі. Падпісвайцеся, бо ў космасе ніколі не бывае сумна, наперадзе яшчэ шмат цікавага. Да сустрэчы!